Вітаю вас, шановні слухачі. Ви слухаєте інтернетную евангельсько-християнську програму «Добрая вестка» на беларускай мове. Сёння мы глыбей пазнаёмімся з вынікамі чалавечага непаслушэнства Богу. У першай кнізе Святой Бібліі «Быццё» мы чытаем пра першы акт непаслушэнства Богу, выкананую Евай і Адамам, першымі Богам створанымі людзьмі. У гэтым выпуску намерваюся працягваць на гэтую тэму, то бок больш сказаць пра вынікі першага акта непаслушэнства Богу, што мы цяпер называем грэхападзеннем чалавека. Тое, што зрабілі Адам і Ева, праявіла свой уплыў на кожнага з нас, незалежна ад таго, ці мы пра гэта нешта ведаем або нічога. Запрашаю вас праслухаць перадачу ад пачатку да канца. Перад мікрафонам Юрый Рапецкі. Завсёды я бачу, завсёды я чую любов Ісуса Христа. Усіх нас Він любить, усіх нас шкодує і радость, і щастя дарує завжди. Усіх нас Він любить, усіх нас шкодує і радость, і щастя дарує завжди. Ён збаўца наш верны, суцешнік у горы вядзе, прапануе сябе. Дзень кожны жыццёвы яго адчуваю і бачу яго я заўжды на крыжы. Дзень кожны жыццёвы яго адчуваю і бачу яго я заўжды на крыжы. Ён доўга чакае, ён хоча, каб кожны сягоння прыйшоў да крыжа. І ты сваё сэрца аддай Ісусу, навек атрымаеш святло і спакой. І ты сваё сэрца аддай Ісусу, навек атрымаеш святло і спакой. Заўсёды я бачу, заўсёды я чую любов Ісуса Христа. Усіх нас Ён любить, усіх нас шкодує і радость, і щастя дарує завжди. Усіх нас Він любить, усіх нас шкодує і радость, і щастя дарує завжди.
папярэднім выпуску мы пераглядзелі біблійны расказ пра першых Богам створаных людзей Адама і Еву. Памятаем, што іх Бог пасяліў у найпрыгажэйшым эдэмскім садзе з дазволам есці з усіх фруктовых дрэваў, апрача аднаго, у цэнтры саду, дрэва спазнання дабра і зла. Па спакушэнні шэтана Ева сарвала забаронены фрукт і з гэтага дрэва, пакаштавала яго і перадала мужу таксама пакаштаваць. У выніку іхняга непаслушэнства Бог выгнаў іх з эдэмскага саду і паведаміў, што ім давядзецца перанесці усялякія пакуты і цяжкія моманты. У чым заключаліся тыя пакуты і цяжкасці? Па-першае, сваім актам непаслушэнства Богу Адам і Ева спынілі далейшую блізкую лучнасць ім. Пасля грэхападзення яны адчулі, што зрабілі грунтоўную памылку і пабаяліся бачыцца з Богам і хаваліся ад яго. Яны перасталі чакаць той ранейшай жаданай і радаснай сустрэчы з ім. У дачыненні да моманту чалавечага грэхападзення цікава звярнуць увагу на тлумачэнне апостола Паўла у пасланні да рымлянаў, дзе сказана: «Як праз аднаго чалавека, Адама, увайшоў у свет грэх, а праз грэх смерць, і гэтак смерць перайшла на ўсіх людзей з-за таго, што ўсе зграшылі». Это паказвае, што кожны з нас своечасова паўтарае памылку Адама і Евы. То бок, мы ўсе калісьці ў сваім жыцці аднолькава грашым, парушаем асаблівы пункт або пункты Божага закону. Грэшны ўчынак Адама, нашага прабацькі, праявіў свой уплыў і на нас усіх. Кожна з нас закране фізічная смерць. Мы ўсе ў будучым памром. Гэта першы вынік грашэння Адама і Евы. Другі ў тым, што мы ўсе ад Адама атрымалі ў спадчыну аслабленую натуру. З цягам часу падаемся спакусе. Мы ўсе своечасова парушаем Божы закон, грашым. Мы таксама перажываем духоўную смерць перад святым і праведным Богам у тым сэнсе, што ў пачатку жыцця не адчуваем ніякай блізкасці з Богам. На пачатку ён для нас чужы. Апостол Павел тлумачыць, што перад навярненнем да Хрыста мы ўсе знаходзіліся ў стане духоўнай мёртвасці перад Богам. Па ягоным меркаванні, і вас, мёртвых у вашых правінах і грахах, у якіх вы некалі жылі паводле звычаю князя ўлады ў паветры, то бок шэтана, духа, які дзейнічае цяпер у сынах непакорлівасці, між якіх і мы ўсе некалі жылі у пажадлівасцях нашага цела, выконваючы жаданні цела і думак, і былі з прыроды дзецьмі гневу, як і астатнія. Сказано по-другому, мы паўтараем памылку Адама і Евы. І гэта праўда, што яны былі пад бухторнай шатанам, пад уплывам шатанскай спакусы. Ева сарвала плод з дрэва, пакаштавала і перадала мужу. Якую б ролю шатан не адыгрываў у гэтым працэсе, адно застаецца ясным і бясспрэчным. Менавіта тое, што Адам і Ева рашылі ўчыніць забароненае Богам, акт іхняга непаслушэнства раскалоў і адасобіў іх ад Господа Бога. Паўтараю, у Бібліі такое стаўленне да Бога і такі ўчынак называецца грахом. Мы ўсе своечасова становімся вінаватымі перад Богам, выбіраючы свой уласны шлях, і такім чынам адступаемся ад нашага Творцы. У выніку нашага непаслушэнства Яму мы ўсе аднолькава перажываем жыццёвыя складанасці і цяжкасці. Ёсць яшчэ іншы вынік чалавечага грэхападзення. Першая пара перажыла духоўна-сацыяльную смерць, згодна з якой яны адчужаліся адно аднаго. Муж з жонкай упершыню спазналі, што такое канфлікт паміж сабою.
Калі пасля грэхападзення Бог увайшоў у сад з намерам сустрэцца з Адамам і Евай, яны, адчуўшы сорам, хаваліся ад яго. Бог іх знайшоў і адразу запытаўся ў іх, ці яны насамрэч бралі плод з дрэва з пазнання добра і зла? Адам адказаў, што так, ён пакаштаваў яго, але ўсю віну за гэта ўсклаў на жонку, бо яна ж была першая, якая падупала в спакусе, сарвала плод з дрэва, пакаштавала і тады толькі перадала яму. Калі Бог спытаўся ў Евы, ці яна сарвала фрукт з дрэва з пазнання добра і зла і пакаштавала яго, яна адказала, што так, гэта яна зрабіла, але за гэты ўчынак перакінула ўсю віну на шатана змея за тое, што ён яе спакусіў. Паважаны слухачу, ці ж не тое самае і мы робім, калі грашым, і нехта ўказвае на наш грэх, абвінавачваем кагосьці іншага, толькі не сябе, калі па справядлівасці павінны прыняць на сябе поўную адказнасць за парушэнне Божага закону. Калі мы самі рашаем і робім тое, што нам асабіста падабаецца, а гэта супраціўляецца Божай волі, то ўваходзім у канфлікт з Богам і з іншымі людзьмі. Апостол Якаў піша так пра нашы грэшныя пажадлівасці і паводзіны. Адкуль войны і адкуль бітвы між вас? Ці не адгэтуль ад вашых пажадлівасцяў, якія змагаюцца ў вашых членах? Вы хочаце, а не маеце. Вы забіваеце і зайздросціце, і не можаце дасягнуць, сварыцеся і ваюеце. Вы не маеце, бо не просіце, вы просіце і не атрымліваеце, бо не на добро просіце, а дзеля таго, каб растраціць на свае асалоды. Мы часта патрабуем, каб усё выконвалася так, як хочацца альбо падаецца найлепшым нам, і ў выніку таго не раз канфліктуем з іншымі людзьмі. Гэта спрыяе нашаму далейшаму расколу з імі. Тое самае мы можам сказаць пра канфлікты, якія паўстаюць паміж краінамі і народамі. Гэтымі днямі мы назіраем тую ж працяглую вайну паміж Расіяй і Украінай, і тое ж самае бачым паміж ізраільцянамі і палестынцамі. Пры такіх канфліктах мы часта перш за ўсё ставім пытанне: а хто ўпершыню напаў на свайго ворага? І заключаем, што вось улады той краіны стартавалі вайну, таму і яны ж вінаватыя. Яны ж праявілі сваю пажадлівасць, як піша біблійны аўтар Якаў, і рызыкнулі з надзеяй, што вельмі хутка здабудуць сваю мэту, перамогу. А што здарылася б, калі палітычныя лідары атакуючых краін былі веруючымі ў Бога і Хрыста і рашылі не ваяваць суседняй краінай? Яны ж хутчэй за ўсё шукалі б вырашэнне пры канфлікце перагаворамі з уладамі варожай краіны. На жаль, пры канфліктах паміж краінамі такога найчасцей мы не заўважаем. Замест таго, яны адпраўляюць сваіх ваяроў на разбурэнне варожай краіны. І што з гэтага вынікае? Насілле і забойства выклікае тую ж самую рэакцыю тых, хто перанёс першыя страты. Такі цыкл паўтараецца пастаянна, як у нашых персанальных жыццях, і таксама ў інтэрнацыянальных адносінах паміж народамі і краінамі. Але якія вынікі бачылі б мы, калі б людзі лічыліся з Божай воляй? Каб мы ўсе знаходзіліся ў блізкіх адносінах з Богам і Ісусам Хрыстом і думалі аб іхняй волі ў дадзенай сітуацыі, то шансы на мірныя перамовы і вынікі шматкроць памножыліся б. У большасці выпадкаў улады пра Бога і ягоную волю не думаюць, таму і з ёю не лічацца. Словы апостола Якова сапраўды выконваюцца перад нашымі вачыма. І гэта прыгадвае нам біблійнае настаўленне пра вынікі нашых рашэнняў і паводзін з Божага пункту гледжання.
Апостол Павел піша ў пасланні да галятаў: «Не ашуквайцеся, з Бога не пасмяешся, бо што пасее чалавек, тое і пажне. Бо той, хто сеє дзеля свайго цела, інакш кажучы, для сваіх уласных грэшных інтарэсаў, пажне цела тленнае, а той, хто сеє дзеля Духа Божага, пажне духа жыццё вечнае. І, робячы дабро, не будзем журыцца, бо ў свой час пажнём, калі не аслабеем. Дык пакуль маем час, будзьма рабіць дабро ўсім, а найбольш сваім па веры». Чалавек перажывае вынікі чацвёртай формы смерці. Маецца на ўвазе экалагічная смерць, якая тычыцца і самой зямлі. З тае прычыны, што першыя людзі зграшылі, яны былі выгнаны з эдэнскага саду, і ім трэба было цяжка працаваць, каб здабываць сабе плады зямлі, ды імі карміцца. Бог сказаў Адаму: «За тое, што ты паслухаўся голасу жонкі тваёй і еў з дрэва, праклятая зямля за цябе. Са скрухаю будзеш карміцца з яе ва ўсе дні жыцця твайго. Терне і ваўчкі ўзгадуе яна табе, і будзеш карміцца польнаю травою. У поце твару твайго будзеш есці хлеб, пакуль не вернешся ў зямлю, бо пыл ты і ў пыл вернешся». Спачатку Адам і Ева даглядалі эдэмскі сад і не ведалі цяжкой працы дзеля свайго выжывання, а пасля акту непаслушэнства ўсё для іх змянілася. Нават сёння многім людзям трэба цяжка працаваць, каб мець дастаткова пладоў зямлі і карміцца імі на выжыванне. Як сказано ў Бібліі, хто не працуе, той не есць. Пяты від смерці, які мы раней прыгадалі, ёсць фізічная смерць. Кожны з нас своечасова памрэ. Мы стареем, і цела нашае марнее. Прыходзіць той дзень, калі нейкі орган або органы цела перастаюць нармальна функцыянаваць, і мы паміраем. У эдэмскім садзе гаворкі пра смерць не было, пакуль Адам і Ева не зграшылі. Бог хацеў, каб яны жылі вечна, але яны зграшылі і гэтым самым падвялі сябе пад пакаранне смерцю. Але трэба тут жа дадаць, што згодна з вучэннем Бібліі пасля фізічнай смерці цела жыццё для нас не спыняецца. Мы пераходзім у жыццё замагільнае, пры якім застаёмся ў поўнай прытомнасці, ідзём у адно з двух месцаў, альбо ў неба, каб жыць вечна з Господам Богом, альбо ў пекла, куды будуць укінуты шатаны ягоныя памагатыя дэманы. Вечная загуба ў пекле — вось гэта шостая форма духоўнай смерці. Так апісвае Біблія чалавека і ягоны лёс. Многія, пачуўшы такое тлумачэнне, кажуць, што не прымаюць першых раздзелаў Бібліі як гістарычны дакумент. Адама і Евы ніколі не было, яны кажуць. Гэта толькі легенда, выдуманая людзьмі, і прапануецца яна толькі як прыклад нам. Можа, паважаны слухачу, і ты так меркуеш. Мы тут жа не будзем трактаваць пытанне аб гістарычнасці або негістарычнасці першых раздзелаў Бібліі, хоць мы лічым гісторыю пра Адама і Еву фактычнай, але прынамсі скажам наступнае. З адным пунктам мы ўсе можам згадзіцца, калі бяром пад увагу ўсё тое, што гаворыцца пра духоўны стан людзей у Бібліі. Менавіта тое, што біблійнае апісанне чалавецтва ў шмат якіх аспектах адпавядае таму, што мы бачым у жыцці сучаснага чалавечага роду. Да таго ж, людзі працуюць, часамі вельмі цяжка, і ў сваёй працы не знаходзяць ніякага задавальнення. Яны працуюць, каб зарабляць на хлеб. З другога боку, трэба сказаць, што мы працуем з надзеяй, што нашая праца, нашыя добрыя ўчынкі і дасягненні будуць заўважаны і ацэнены, што, можа, нам і падзякуюць за гэта. У большасці выпадкаў мы хочам, каб нашае жыццё і праца не прапалі марна.
а паслужылі на дабро іншым людзям. Як бы мы ні стараліся знайсці сэнс і значэнне для свайго жыцця, адно нас заўсёды непакоіць, што прыйдзе той момант, калі мы памром. І хто пасля нашага адыходу успомніць пра нас і нашую працу? З бегам часу, напэўна, нават і гэта забудзецца. Што станецца канкрэтна са мною, калі памру? Ці будзе нейкае замагільнае маё існаванне? Ці будзе для мяне ўзнагарода за мае сумленныя спробы служыць і дапамагаць іншым тут на зямлі? Хто можа даць нам вычарпальныя і неаспрэчныя адказы на такія пытанні? Яшчэ раз паўтараем нашае хрысціянскае перакананне. Толькі Біблія дае праўдзівыя і актуальныя адказы. Толькі ў Бібліі гаворыцца пра тое, як можна змяніць сітуацыю і вярнуць чалавека да свайго першаснага стану, калі грэх яшчэ яго не кранаў і калі ён жыў шчаслівым жыццём у блізкай лучнасці са сваім творцам. Серця прагне спяваць, Божий дар праславляць. Я спокойный, счастливый вдвойне. Бог сумнений прогнал, да спасенных принял. Кровь Христа откупила мяне. Откупил ён и мяне, откупил ён и мяне. Як пастырь вязе, аллилуйя, и в небесном раю эту песню спяю. Кровь Христа откупила мяне. Воскрес я с Христом для змагання со злом, что нас ловить стремает и гнев. Коли в правде хожу, пред людьми не дрожу. Кровь Христа откупила мяне. Откупил ён и мяне, откупил ён и мяне. Як пастырь вязе, аллилуйя, и в небесном раю эту песню спяю. Кровь Христа откупила мяне. Мою ласку штодня, пуста стежка моя. Ворог злый не притисне к стене. Не боюсь неудач, я в Иисусе богач. Кровь Христа откупила мяне. Откупил ён и мяне, откупил ён и мяне. Як пастырь вязе, аллилуйя, и в небесном раю эту песню спяю. Кровь Христа откупила мяне. Темной ночью и днем у змаганні з грахом Збавца мудрость и силу дає. Устоявши в бою, одну песню пяю. Кровь Христа откупила мяне. Откупил ён и мяне, откупил ён и мяне. Як пастырь вязе, аллилуйя, и в небесном раю эту песню спяю.
откупив ён мяне, як пастир вядзе, аллилуйя, и в небесном раю эту песню спяю, про Христа откупила мяне. Щиро дякую за увагу, поважаныя слухачы. Як мы ўжо чулі, мы жывём у свеце, дзе людзі пакутуюць у выніку грэшных рашэнняў і дзеў іншых, што прымушае нас задаваць пытанне, чаму ўсё гэта так выходзіць, калі магло б быць зусім інакш. Жывучы ў цяперашняй рэчаіснасці, мы мусім тым болей звяртаць увагу на Біблію і чуць Божий голас. Давайте звернемся до Бога молитвой на гэты конт. Господи Боже, мы прыходзім да Цябе, бо верым, што Ты нас полностью разумееш і бачыш усё, што адбываецца ў нашым грэшным свеце. На падставе ўсяго Табою сказана ў Тваім слове, мы дзякуем Табе за заклапочанасць па нас і просім Твайго далейшага кіравання ў нашых жыццях. Калі хто з нашых слухачоў пакуль што не навярнуўся да Цябе, то просім, каб Ты дапамог такой душы звярнуцца да Цябе з каяннем і вераю ў Хрыста як свайго збаўцу і Господа ўладара. Дапамажы ўсім нам чуць Твой голас і з дапамогай Духа Святога выконваць Твою волю. Мы асабліва просім, каб Ты спыніў войны, што працягваецца ў нашым свеце. Спадзяёмся на Цябе поўнасцю. Хай пераважае Твая воля ва ўсіх нашых справах і зрабі нас адчувальнымі да Твайго голасу праз малітву і чытанне Твайго слова. Усяго гэтага мы просім у імя нашага вялікага збаўцы Ісуса Христа з удзячнасцю. Амен. Слухачы, шчыра дзякую за тое, што праслухалі перадачу «Добрая вестка». У наступным выпуску я намерваюся працягваць дыскусію пра Божью волю для кожнага з нас. Спадзяюся, што вы зможаце далучыцца да нас і праслухаць яшчэ іншы выпуск. Дык вось, зычу вам і вашым усяго найлепшага і да сустрэчы, паважаныя слухачы, гаворыць Юрый Рапецкі.